Спачатку я планаваў велізарны ролік перад выхадам Супергёрл, у які ўвайшлі ўсе кіна і серыяльныя праекты сучаснага сусвета DC на гэты час. Але з-за тэхнічных праблем, мой ноут сказаў, чтоб я ішоў у сраку з такімі задачамі, планы прыйшлося змяніць. Таму вітаю вас на марафоне пераказаў фільмаў сусветаў DC ад Джеймса Гана. Кожнае відэа будзе прысвечана асобнаму праекту, сюжэт якога я спачатку распавяду, а потым адзначу яго моцныя і слабыя, на мой погляд, бакі. З вас лайк і распаўсюд, бо падазраю, што некаторыя тэмы, якія мы тут будзем кранаць, Ютубу не вельмі спадабаюцца. Але запікваць сексы і замалёўваць крой я не збіраюся, бо ў нас тут не дзіцячы садок. Інакш прыйдзецца запіківаць палову гэтага відэа. А першы ў нашым спісе атрад самагубцаў 2021 года. Фільм, які выйшаў нібыта яшчэ ў папярэднім сусвеце, мір праху яго, але па выніках стаў часткай новага канона. Што ж у ім адбывалася? Давайце прыгадаю. Агент ФБР і кіраўнік праекта Аргус Аманда Уоллер уже не першы раз выкарыстоўвае зняволеных са звышдольнасцямі для вырашэння асабліва важных і небяспечных задач у інтарэсах США. Гэтым разам яна збірае каманду, перад якой ставіць мэту дабрацца да турмы Йотунхейм, якая знаходзіцца ў астроўной дзяржаве Корта-Мальтэзы, і знішчыць праект «Марская зорка». Па яе словах, гэты праект, чым бы ён ні быў, мае іншапланетнае паходжанне. Уоллер лічыць, што новая ўлада Корта-Мальтэзы можа выкарыстаць яго супраць Злучаных Штатаў. Каб асноўны атрад змог без перашкод трапіць на востраў, Уоллер збірае дадатковы, які па задумцы павінен толькі адцягнуць увагу вайскоўцаў. Але насамрэч з'яўляецца расходным матэрыялам, каб улады Корта-Мальтэзы вырашылі, што адбілі напад. Асноўны атрад складаецца з 5 асоб. Бладспот, выдатны стралок, здольны ўжываць што заўгодна ў якасці зброі. Міратворац, выдатны стралок, здольны ўжываць што заўгодна ў якасці зброі. Добра. Спадзяемся, далей будзе цікавей. Нанауэ, велізарная чалавекападобная акула, якая па чутках з'яўляецца дзіцём старога марскога бога. Шчуралоўка 2. Дачка першага шчуралова, якая з дапамогай асаблівай прыблуды можа кіраваць пацукамі. І чалавек-гарошак. Хлопец, якога маці ў дзяцінстве заразіла таемным вірусам, за чаго ён пакутуе ад з'яўлення на яго целе разнакаляровых пузыроў, якія ён можа выкарыстоўваць у якасці даволі разбуральнай зброі. Дабраўшыся да вострава, з камандай звязваецца Уоллер і загадвае дапамагчы Рыку Флэгу, члену таго самага дадатковага атрада, якой павінен быў адцягнуць увагу ад асноўнага. Хлопцу пашчасціла выбрацца з-пад агня, але ён трапіў у палон. Трэба асоба адзначыць, што Рык Флэг малодшы не з'яўляецца злачынцам і не сядзеў у турме, як астатнія члены атрада. Гэта вельмі адказны салдат, які павінен быў гуляць ролю лідара пры правядзенні аперацыі па знішчэнню марской зоркі. Чаму тады яго закінулі разам з той часткай атрада, якую павінны былі забіць? Зробім выгляд, што вы мяне пра гэта не пыталі, і едзем далей. Знайшоўшы лагер, у якім, судзячы па GPS-трекеру, трымаюць Флэга, нашы недагероі учыняюць сапраўдную бойню, цалкам апраўдваючы свой статус злачынцаў. Але, як высвятляецца, Флэгу ніхто не пагражаў і ў палон не браў. Ён сутыкнуўся з паўстанцамі, які ён сам, знаходзіцца не ў самых добрых зносінах з уладамі Корта-Мальтэза. Дакладней, знаходзіліся, бо тупыя амерыканскія памочнікі толькі што перабілі амаль усіх баяздольных. Неяк няёмка атрымалася. Рык Флэг усё ж пераконвае паўстанцаў дапамагчы, бо яны змогуць выкарыстаць шанец і паспрабаваць узяць уладу ў свае рукі, калі атрад навядзе вэрхал у турме. Трапіць у Йотунхейм ім можа дапамагчы мысліцель, галоўны вучоны, які ўжо 30 гадоў працуе над праектам «Марская зорка». Дзякуючы папярэдняй разведцы, вядома, дзе яго можна знайсці, каб схапіць і так ці інакш пераканаць дапамагчы. Не без праблем, але ў каманды гэта атрымліваецца. У працэсе яны даведваюцца, што акрамя Рыка Флэга з дадатковага атрада выратавалася яшчэ адна асоба – Харлі Квін. За гэты час яна ўжо паспела трапіць у палон да мясцовых вайскоўцаў, завесці раман з прэзідэнтам Корта-Мальтэза, пераспаць з ім, забіць яго і зноў трапіць у палон. А як вы праводзіце свае выхадныя? Рык Флэг вырашае не пакідаць дзяўчыну на волю лёсу. Разам з астатнімі ён распрацоўвае надзейны план па яе вызваленні, дэталі якога, дарэчы, не атрымаецца пабачыць, бо дзяўчына сустракае каманду ратавання перад будынкам, у якім яе павінны былі трымаць. Пакінуўшы за сабой да халеры трупаў вартаўнікоў, якія недаацэнілі суперзлодзейку, Харлі далучаецца да атрада, і ўжо разам яны рухаюцца да Йотунхейма, каб выканаць сваю місію.
Прабіўшыся праз вайскоўцаў і атрымаўшы доступ да будынка, яны блакуюцца знутры. Бладспот, Гарошак, Харлі і Нанауэ пачынаюць мініраваць верхнія этажы турмы, а міратворац, Рык-Флэг і Шчуралоўка разам з мысліцелем спускаюцца ўніз, каб даведацца пра праект «Марская зорка». Дабраўшыся да самага ніза, яны бачаць натоўпы людзей у клетках з нейкімі пачварамі замест твару. Паўсюль сліды жорсткіх эксперыментаў, а пад канец экскурсіі мысліцель дэманструе ім галоўную прычыну ўсяго, што тут адбываецца. Выяўляецца, што праект «Марская зорка» – гэта насамрэч марская зорка, а калі дакладней, іншапланетная пачвара на імя Стара-Заваёўнік, якую амерыканскія касманаўты некалькі дзесяцігоддзяў таму злавілі ў космасе і даставілі на зямлю. Як выявілася, гэтая халера мае здольнасць падпарадкоўваць сабе іншыя жывыя арганізмы з дапамогай сваіх частак, якія яна ці ён распаўсюджвае нібы нейкія споры-паразіты. Людзі з урада США, даведаўшыся пра здарэнне, вырашылі, што трымаць такое на сваёй тэрыторыі – гэта не вельмі добрая ідэя. Тым больш здольнасці Стара былі цікавыя для эксперыментаў над людзьмі, што таксама наўрад ці спадабалася некаторым ва ўладзе. Таму была заключана дамова з корта Мальтэзы, якія абяцалі трымаць у сябе іншапланецяніна, дазваляць амерыканцам праводзіць з ім эксперыменты, а ўзамен улады США не чапляліся да рэжыма корта Мальтэзы, калі той парушаў правы чалавека на сваёй тэрыторыі ці рабіў іншыя не вельмі добрыя ўчынкі. Дамова дзейнічала да таго моманта, пакуль старую ўладу корта Мальтэзы не скінуў ваенны пераварот. Вынікам ва главе дзяржавы паўсталі людзі, якія ўсёй душою ненавідзелі Злучаныя Штаты. У гэты момант Аманда Уолер і вырашыла дзейнічаць, бо праект «Марская зорка» ў руках такіх людзей пагражаў як США, так і самой Уолер вельмі небяспечнымі наступствамі. Ад такіх навін верны салдат і патрыёт сваёй дзяржавы Рык-Флэг малодшы значна афігевае. Ідэі эксперыментаў над людзьмі, кантролю розума і дамаўлення з тыранамі яму не падабаюцца. Таму ён вырашае, што ўсё тое, што ён тут пабачыў, павінна быць абнародавана. Але Уолер заўсёды застаецца на крок наперадзе. Якраз на такі выпадак яна завербавала міратворца з асаблівай місіяй, згодна з якой ніякая інфармацыя аб далучэнні США да эксперымента ў турме Йотунхейм не павінна пакінуць яе сцены. Разам з будынкам павінны быць пахаваны і ўсе мясцовыя таямніцы. Нягледзячы на асаблівую павагу да такога патрыёта як Флэг, міратворац заступае яму шлях і патрабуе аддаць носьбіт з інфармацыяй. Калі Флэг не пагадзіцца, міратворац павінен будзе яго забіць, бо, згодна з яго ідэалогіяй, мір павінен дасягацца любым коштам, нягледзячы на тое, колькі мужчын, жанчын і дзяцей павінны дзеля гэтага загінуць. Але сітуацыя не паспявае разгарнуцца, бо наверсе здараецца выбух. Нашмат раней, чым усе чакалі, бо другая частка атрада сутыкнулася з ворагам і знянацку актывавала бомбы. Выбух завальвае лабараторыю камянямі і разбівае чан з Стара, які за дзесяцігоддзі ў палоне вымахаў да памераў сярэднестатыстычнага кайдзю. Вельмі незадаволены тым, што з ім рабілі вучоныя, ён хапае мысліцеля і разрывае яго на часткі. Астатнім удаецца збегчы ад пачвары, але канфлікт паміж імі не дазваляе хутка пакінуць турму. Міратворац намагаецца пераканаць Флэга ў неабходнасці знішчыць носьбіт, але той не здаецца. Пасля доўгай бойкі міратворац усё ж перамагае і забівае суперніка. Аднак скончыць сваю місію ў яго не атрымліваецца, бо нечакана падвярнуўшаяся Шчуралоўка выкрадае інфармацыю і намагаецца збегчы. Міратворац наганяе яе і збіраецца забіць, бо, як мы памятаем, з яго меркавання мір павінен быць дасягнуты любым коштам. У гэты момант ім амаль на галаву падае Бладспот. Ён бачыць пісталет, які міратворац направіў на Шчуралоўку, і імгненна рэагуе. Яго стрэл прабівае міратворцу шыю, мімаходам разбівае кулю, якая ляцела ў яго. Коміксы – такія справы. Разам з Нанауэ, Гарошкам і Харлі Бладспот з Шчуралоўкай выбягаюць з Йотунхейма, які разбураецца амаль адразу за імі, і знаходзяць сябе ў акружэнні вайскоўцаў. Трапіць у палон яны не паспяваюць. З-пад завалаў будынка выбіраецца Стара, які нарэшце атрымаў волю і, згодна са сваім прозвішчам «Заваёўнік», збіраецца захапіць нахрен усіх гэтых чортавых чалавекаў. Выкарыстоўваючы свае часткі споры, ён адразу наводзіць вэрхал сярод вайскоўцаў і падпарадкоўвае сабе ўсіх. Акрамя, канешне ж, нашых знаёмых.
Нейкія асобныя індывіды яго не цікавяць, таму разам са сваімі міньёнамі ён пачынае рухацца на горад. Справа зроблена. Йотунхейм разбураны. А тое, што нейкі іншапланецянін знішчыць Корта Мальтэза і яго насельніцтва, Аманду Уоллер ужо не калыша, таму яна хваліць выжыўшых і загадвае ім вярнуцца. Але ў іх другія планы. Адчуваючы адказнасць за той хаос, які яны ўчынілі, і суперажываючы жыхарам Корта Мальтэзы, якія з-за іх павінны ператварыцца на рабоў, яны вырашаюць даць прышэльцу пасрацы. Такая сентыментальнасць не падабаецца Уоллер, і яна пагражае забіць усіх выжыўшых з дапамогай узрыўчаткі, якую ім перад місіяй ужывілі ў галаву. Але адбыцца гэтаму перашкаджаюць ужо самі супрацоўнікі Уоллер, якія дапамагалі каардынаваць працу атрада. Героі бягуць у горад і намагаюцца стрымаць Стара, але іх сіл недастаткова, каб забіць аграменную марскую зорку і натоўп яе міньёнаў. У адзін момант Гарошку атрымліваецца нядрэнна нашкодзіць ёй, уявіўшы, што перад ім яго ненавісная мамка. Але за гэта ён амаль адразу адчуў на сябе гнеў монстра і быў раздаўлены велізарным шчупальцам. Ад здольнасцей Нанауэ, Харлі і Бладспота, дык і ўвогуле амаль ніякай карысці. Але і самага вялікага праціўніка можна перамагчы з дапамогай вялікай колькасці маленькіх кіпцястых лапак. У апошні момант у бой уступае шчуралоўка. Яна збірае з наваколля ўсіх магчымых пацукоў, якія забіраюцца на Стара, трапляюць у яго вока і літаральна зжыраюць яго знутры. І не, гэта не мярзотна, таму што ўсё адбываецца пад вельмі прыгожую, натхняльную музыку. Але падрабязнасці я на ўсялякі паказваць не буду. Стара-заваёўнік забіты, жыхарам Корта Мальтэза больш нічога не пагражае. Апошнія выжыўшыя з атрада самагубцаў папярэджваюць Уоллер, што калі яна іх заб'е ці адправіць назад у турму, інфармацыя пра датычнасць яе бесчалавечных эксперыментах трапіць у сеціва. На гэтым іх місія скончана. Што маем па выніках? Першы праект Джеймса Гана ў сусвеце DC, і ён адразу ж задае свой настрой. Вельмі жорсткі, вясёлы і нарашыта дурнаваты. Пры гэтым не адказвае сабе ў яркасці і каляровасці. Ён адрозніваецца як ад іншых прадстаўнікоў кінасусвету DC тых часоў, так і ад кінасусвету коміксаў Marvel. З слабых бакоў я падзначыў некаторыя жарты, часткова даволі зацягнутыя. Гэты момант мяне бентажыў яшчэ ў вартаўніках галактыкі, і тут гэтая праблема таксама існуе. Дзіркі ў сюжэце – гэта стандартная праблема супергероікі. Але тут яны не выглядаюць крытычнымі. Магчыма, з-за агульнага вар'яцкага вайба таго, што адбываецца на экране. Таксама зачапіў крыху дурны монтаж асобных сцэн, асабліва ў Йотунхейме, з-за якога падзеі, якія адбываюцца паралельна, паказаны крыху праз дупу. Па выніках мы атрымалі ў некаторым сэнсе фільм-заяву. Тое, што раней маглі паказваць толькі на малых экранах, напрыклад, у хлопцах ці непераможным, Ган паспрабаваў перанесці ў вялікае кіно. У той момант, калі Marvel вырашалі, паказаць нам зомбі-стрэнджа ці гэта будзе надта жорстка, і падлічвалі, колькі разоў іх персанажы сказалі дрэннае слова, у сусвеце DC выходзіць фільм, у якім аўтары не чураюцца дарослых тэм і жорсткіх момантаў. Кроў і кішкі – гэта толькі візуальная праява таго, што сусвет становіцца няхай і крышачку, гэта ўсё ж яшчэ коміксы, але дарослым. І ў наступных праектах мы гэта пабачым яшчэ больш выразна. А на гэтым у мяне на сёння ўсё. Вялікі дзякуй за прагляд, буду рады вашым лайкам і каментарам. Наступнае відэа плануецца зусім хутка, таму падпісвайцеся, будзем назіраць за гэтым сусветам разам.